30 ліпеня на гадзінніках 20. Гэта праграма «Белсад Зум», а з вами Віталь Бабін. І сённяшняе выданне мы цалкам прысвячаем візіту Святланы Ціхановскай у Каліфорнію. Чаго прагнуць беларускія айтышнікі з Крамянёвай даліны? Собрать навыки, которые есть у людей здесь, и помочь людям в Беларуси. Я думаю, что мы можем заработать шмат, коли мы объединаемся. Потому что так у нас з'явилася мета. І Беларусь будзе вольнай. Яшчэ адна сустрэча на найвышэйшым узроўні. Святлана Ціхановская сустрэлася з былою дзяржсакратаркай ЗША Кандалізай Райс. Размова сапраўды атрымалася цудоўная. Я падтрымліваю народ Беларусі ў яго спробах нарэшце адстаяць свае правы. І спатканне, на якое ехалі з самых розных куткоў ЗША. Як Каліфорния вітала демократичную лидерку. Очень удивительная встреча, мы все очень этого ждали. И это настолько приятное ощущение быть очень близко от избранного нами президента. Вельми удячны, вялікія дзякуй. Ганарымся до Луны и обратно. Продуктивная поездка Светланы Тихановской у Калифорнию сталася финальной у американским турне. Передаю слово Сергею Подсасонному, які сачыў за шчыльным графиком демократичной лидерки усе гэтыя дни. Увесь день Святлана Ціхановская правяла у Крамянёвай альбо Сіліконавай даліне. Гэта сустрэчы з праграмістамі, навукоўцамі, а таксама беларусамі, якія працуюць тут. Святлана Ціхановская казала: мы патрабуем вашай дапамогі цяпер і ў новай Беларусі. Таксама гаварылі пра тое, што варта стварыць працоўную групу, якая будзе змяняць Беларусь і рабіць з яе сапраўдную IT-краіну, а не прапаганду, пра якую кажа Александр Лукашенко, і таксама як паправіць тое, што было знішчана цягам апошняга года у IT-сектары Беларусі. Вось спадарства гэта тое, што было вынесена з першага спаткання раніцай, і вот што казалі прысутныя. Сегодняшняя встреча, которая прошла со Светланой Тихановской, чему она должна служить и какие могут быть результаты? Ну, я бы сказал, что это очень важная встреча, потому что будущее любой экономики, особенно в Восточной Европе, это технология. И, конечно же, строить мост в долину и учить уроки от долины, как это строится, конечно, смотреть тоже на другие страны, как они использовали долину как образец, и знаю эту историю здесь. Ну, это будущее страны, скажем, на поколение. Сегодня в Силиконовой долине мы знаем, что это такой центр мировой развития технологий информационных. Что касается Беларуси, то вы наверняка тоже наблюдаете, что там происходит. По сути дела, власть полностью уничтожила IT-сектор. Как здесь к этому относятся? Что об этом здесь говорят? К сожалению, здесь это было в новостях моментально, просто как политический переворот или как бы, ну, с этой точки зрения в новостях. Но почему в Беларуси как бы силовики убили эту индустрию? Потому что это индустрия молодых людей, которые смотрят, и они себя чувствуют как члены сообщества мирового. И они смотрят на мировые стандарты, на мировую этику. И, конечно же, в старой индустрии люди просто ходят там на работу, в какой-то завод, и возвращаются домой, они живут в узком мире. Это очень важно развивать эту глобальную индустрию в Беларуси, потому что вот это, ну, по реальности, это будущее. То бок получается, что белорусскими их сложно назвать власти, но режим не смотрит в будущее, а стоит обеими ногами в прошлом. Я бы сказал, что это просто мафия, которая пытается держать контроль над населением и, ну, вытаскивать ресурсы из людей. Но это своего образа как бы современное рабство, можно сказать. И, конечно же, любые сдвижения, как бы понятия в другие стороны, конечно же, им некомфортно. Они, конечно, не смотрят будущее, они смотрят будущее там, на ближайший год-два. Можно сравнить с тем же самым, что произошло в Украине, конечно, в 2013-2014 году. То же самое происходило, потому что были старые власти, которые пытались контролировать население, но они не смогли удержать это население, которое смотрело в Европу, а не в Россию, как образец. Они хотели свободную жизнь, они хотели быть европейским сообществом, и у них их ценности, они европейские, современные.
И молодые люди, молодое поколение, конечно, всегда будет вести вперед. Беларускі ўрад поўнасцю разбурыў беларускі IT-сектор. Што вы пра гэта думаеце, знаходзячыся тут, у Сіліконавай даліне? Well, we have built a cluster of innovation around world-class universities. Мы пабудавалі інавацыйны кластер вакол універсітэтаў сусветнага ўзроўню. Кампаніі, якія займаюцца венчурнымі інвестыцыямі, сабраліся, каб фінансаваць новыя тэхналагічныя кампаніі і цэлую інфраструктуру. Юрыстаў, бухгалтараў, банкіраў, прыватныя інвестыцыйныя і пенсійныя фонды – усе выраслі вакол гэтай экасістэмы. У вельмі невялікім дыяметры можа здарыцца шмат што, і мы цешымся, што падзяліліся ідэямі з беларускай дэлегацыяй наконт таго, як выбудаваць наново экасістэму для тэхналогій. Сёння забраным прэзідэнтам вольнай Беларусі мы размаўлялі пра магчымую падрыхтоўку белых кнігаў у ключавых сферах эканомікі і ў тых ключавых сектарах, якія мы лічым стануць новай эканомікай, фінтэх ці лічбавыя валюты. Мы казалі пра некаторыя прыклады поспеху, напрыклад таго, які мы ўбачылі ў Эстоніі, Ізраілі і іншых краінах, напрыклад у Сінгапуры, пра стварэнне новай эканомікі на попелішчы старой. Вы лічыце, што з новым урадам Беларусі, у новай Беларусі магчыма пабудаваць штосьці падобнае на Сінгапур ці іншыя краіны? Хтосьці штосьці мусіць натхняць, і мы тут гаворым пра тое, як навучыцца на прыкладзе самых розных краінаў, якія прыйшлі да поспеху ці праваліліся, ствараць нешта сапраўды класнае. Лукашенко сказаў, што ў Беларусі магчыма пабудаваць Сінгапур, але ён гэтага не рабіў, а наадварот разбурыў сектар. Што вы можаце сказаць ураду ў такой сітуацыі? Што вы думаеце пра гэтыя крокі беларускай дзяржавы? What do you think about this, about these steps from Belarusian government? Well, I am not an expert in Belarus, and I have Я не эксперт па Беларусі, і я не магу гэта пракаментаваць. Як юрыст, што працуе са стартапамі, сотнямі стартапаў тут, у Сіліконавай даліне і па ўсім свеце, мушу сцвярджаць, што верхавенства закону, вызначанасць у тым, як судебная сістэма будзе развязваць спрэчкі на падставе папулярна прапісанай і распрацаванай нарматыўнай базы, каб дапамагаць бізнесу фармавацца, знайсці фінансаванне і маштабавацца, каб расці. Гэта ключ да поспеху. Якіх вынікаў нам чакаць ад гэтай сустрэчы? Well, I think one of the opportunities for her team, for the president's team, is to begin building. Я думаю, адна з магчымасцяў для каманды прэзідэнта Ціханаўскай распачынаць выбудоўваць каманду вакол асобных кірункаў палітыкі, гэтак званых белых кніг, вакол новай эканомікі, вакол сектару інфармацыйных тэхналогіяў, таксама вакол рэформы вышэйшай адукацыі, дзяржаўных універсітэтаў у Беларусі, напрыклад, рэформы дзяржпрадпрыемстваў, юрыдычных рэформаў у сферы інтэлектуальнай уласнасці, карпаратыўнага права. І магчымасць тут заключаецца ў будаўніцтве праграмы і стварэнні палітыкі, з якімі Ціханаўская пойдзе далей у наступныя гады, калі атрымае гэтую ўладу. Але гэта таксама дазваляе ствараць больш устойлівую дзяржаўную палітычную і эканамічную базу для новага беларускага ўраду. Мы сёння тут абмяркоўвалі ідэю стварэння працоўных групаў, стварэння чарнавікоў працоўных дакументаў ува ўсіх гэтых сферах, якія можна будзе сабраць у фармальную прапанову ейнага ўраду, каб распрацаваць пачатковы чарнавік дзяржаўнай палітыкі, які можна будзе вынесці на абмеркаванне тут, у Злучаных Штатах, у Еўропе, патэнцыйна ў Азіі, напрыклад, у Паўднёвай Карэі, Японіі. Ён можа стаць базою для правядзення канферэнцыяў ды імпрэзаў у сталіцах па ўсім свеце, каб абмеркаваць будучыню Беларусі. Я думаю, гэта адзін з канкрэтных вынікаў выбудоўвання палітыкі, белай кнігі, збірання праграмных дакументаў. Гэта адзін з тых вынікаў, які прыцягнуў увагу. Але ў Беларусі ўсё яшчэ застаецца стары ўрад, і ён разбурае IT-сектар. Што вы думаеце пра гэта? IT-сектар надзвычай важны для будучыні Беларусі, але гэтая будучыня залежыць не толькі ад яго. Трэба глядзець шырэй, як будучаму прэзідэнту, на сістэму вышэйшых навучальных установаў, на заканадаўчую базу ў сферы інтэлектуальнай уласнасці, рэформу дзяржаўных прадпрыемстваў. Трэба глядзець шырэй увогуле на беларускую супольнасць, каб бачыць вялікую карціну таго, што адбываецца ў Беларусі і таго, што мусіць адбыцца, каб прапанаваць беларускім грамадзянам бачанне будучыні, якое значна шырэй
важнейшее за рэпрэсіі ды збіццё людзей дубінкамі. Трэба прапанаваць беларускаму народу святлейшую будучыню, аптымізм, надзею, прапанаваць тое, як іншая дэмакратычная Беларусь будзе выглядаць і што канкрэтна Ціханаўская зробіць разам са сваёй камандай, калі прыйдзе да ўлады. Тут у Крамянёвай даліне працуе вельмі шмат беларусаў, беларускіх праграмістаў. Яны таксама прыйшлі на сустрэчу асобную са Святланай Ціханаўскай. Гаварылі пра развіццё беларускіх тэхналогіяў для будучага Беларусі. Бо, як казаў дарадца Святланы Ціханаўскай Франак Вячорка, Лукашенка не вечны, а мы мусім думаць пра будучыню краіны. Таксама гаварылі пра працу спецыялістаў. Святлана Ціханаўская заявіла пра тое, што варта сапраўды, каб спецыялісты разабраліся ва ўсім неабходным. Гаварыла, што жартавала, што мне патрэбны дарадца па лічбавай палітыцы. Лічбавая Беларусь будучага, дыскусія, адказы на пытанні і, канешне ж, калектыўны фотаздымак. Гэта ўсё з беларусамі, якія працуюць у Крамянёвай даліне. Чаму гэта спатканне сабрала столькі шмат людзей? В Силиконовой долине в целом много белорусов, которые занимаются техом, техкомпанией, поэтому Светлана Георгиевна всех собрала заранее, в том числе Силиконовая долина. Я сам с восточного побережья приехал в гости, поэтому сначала Светлана Георгиевна собрала нас всех, будучи далеко. А сегодня, когда она посетила здесь, я думаю, большинство людей, в том числе техкомпании, приехали сюда и пытаемся обсуждать, как мы можем помочь со своей стороны людям в Беларуси, сделать все возможное, чтобы для общей цели, чтобы собрать навыки, которые есть у людей здесь, и помочь людям в Беларуси. Яно зрабіла неверагоднае. Мы не маглі гэта зрабіць столькі гадоў. Мы жылі тут і не ведалі адзін аднаго. А зараз мы сустракаемся. Дзякуй Святлане. Што атрымаецца зрабіць для Беларусі і беларусаў ад гэтых сустрэчаў, бо вельмі шмат такіх пытанняў узнікае таксама? Я думаю, што мы зможам зрабіць шмат, калі мы аб'яднаемся. Таму што так у нас з'явілася мэта. И Беларусь будзе вольнай. Сёння вельмі важная встреча была белорусов нашей долины со Светланой Тихановской. Очень волнительная встреча и очень важные вопросы сегодня поднимались. Когда я уехал 6 лет назад из Беларуси, такого массовой миграции не было. Но сегодня я все вижу больше и больше людей на белорусских тусовках, которые приходят для того, чтобы оказать какую-то информационную, финансовую помощь для белорусам, которые находятся в тех закрытых условиях, которые созданы на сегодняшний день белорусским режимом. Сегодня брейнсторм, который был здесь среди айтишников Беларуси, на мой взгляд, будут иметь продолжение. Те идеи, которые сегодня возникли спонтанно в этой среде, будем как можем продвигать на уровне знаний, новых технологий Беларусь на новый виток современного развития. Бачу нацыянальны сцяг, вы прыйшлі з ім на сустрэчу са Святланай Ціханаўскай. Чаму гэтая сустрэча для вас важная? Так гэта прэзідэнт Беларусі, как это не важно. Для нас это президент. Для всех белорусов это президент. Светлана Тихановская и ее муж, и вся белорусская, не знаю, все белорусские люди, все за нормальную жизнь в Беларуси, за нормального президента адекватного, за свободу для людей. Живи Беларусь!
Пасля сустрэчаў з беларусамі, якія працуюць у Крамянёвай даліне, Святлана Ціхановская накіравалася вось сюды, у Стэнфорд, Стэнфордскі універсітэт. Гэта спадарства адзін з буйнейшых і найбольш вядомых даследчых універсітэтаў прыватных у Злучаных Штатаў. Тут да Святланы Ціхановскай звярталіся мадам прэзідэнт. Таксама ішла гаворка пра тое, якія могуць быць шляхі вырашэння беларускага крызісу. А ў прэзідыуме можна было пабачыць палітолага, дыпламата, прафесара, амбасадара ЗША ў Расійскай Федэрацыі 2012-2014 году Майкла Макфола, які зрэшты з'яўляецца аўтарам палітыкі перазагрузкі пры прэзідэнце Барака Обамы ў стасунку да Расійскай Федэрацыі. Ён таксама спецыяліст па дэмакратыях, антыкрызісных рухах і рэвалюцыі. Таксама у прэзідыуме знаходзіўся Фрэнсіс Фукіяма, філосаф, палітолог, палітэканаміст, пісьменнік, прафесар і вядучы навуковец Стэнфорду. Нам атрымалася з ім паразмаўляць і атрымаць каментар. Былы амбасадар ЗША ў Расіі прафесар Майкл Макфол звярнуўся да Святланы Ціхановскай, спадарня прэзідэнт. Вы з гэтым згодныя? Так, я згодны. Гэты зварот ёй адпавядае. Яе маюць называць легітымным прэзідэнтам Беларусі, і мы хочам пераканацца, што ўсе разумеюць гэта. Гэтая сустрэча вельмі сімвалічная, як і ўся паездка Ціхановскай па ЗША. Як вы лічыце, яна важная для будучыні Беларусі? Я думаю, важна перш за ўсё тое, што пытанне Беларусі трывала стаіць у міжнародным парадку дня, і асабліва ў Злучаных Штатах, таму што ЗША ўсё яшчэ маюць значны ўплыў у гэтай частцы свету. Я б вельмі не хацеў, каб амерыканцы ці еўрапейцы забыліся на тое, што ідзецца пра важную і надзённую барацьбу за дэмакратыю, якая ўсё яшчэ не закончылася. Ці нагадала Ціхановская пра Беларусь амерыканцам? Я думаю, яна цудоўна рэпрэзентуе Беларусь. Яна натхняе ўсіх нас. Якой вы бачыце будучыню Беларусі? Дэмакратычную ці ўсё ж пад расійскім прыгнётам? Цяжка прадказваць, што будзе далей. Я думаю, што дэмакратыя застанецца выбарам беларускага народу і будзе складана зруйнаваць гэта ў доўгатэрміновай перспектыве. А асабіста вы як глядзіце на Александра Лукашэнку ў гістарычнай перспектыве? Я думаю, ён усяго толькі перажытак эпохі Савецкага Саюзу. У яго не рэфарматарская ментальнасць, якая трывала сфармавалася 30 гадоў таму, калі Савецкі Саюз разбурыўся. Я думаю, яму трэба сысці з дарогі. Вы лічыце, ягоны час прайшоў? На жаль, яго падтрымлівае Расія, і пакуль справы ідуць менавіта так, ён усё яшчэ застаецца ўплывовым гульцом. Мы спадзяемся, што гэта зменіцца. Што зрабіць, каб пераадолець палітычны крызіс? Не магу сказаць. Усе мы спадзяемся, што будзе нейкае развіццё. Усё, што мы можам зрабіць тут, у Злучаных Штатах ці ў Еўропе, падтрымліваць дэмакратычную пазіцыю ў Беларусі, ды працягваць ціск і на Лукашэнку, і на Пуціна. Пасля гэтай сустрэчы, дзе прамаўляла Святлана Ціхановская, яна накіравалася на вельмі высокую сустрэчу з Кандалізай Райс. Менавіта той самай дзяржсакратаркай ЗША ў 2005-2009 годах. Гэта другая жанчына-дзяржсакратар у Злучаных Штатах пасля Мадлен Олбрайт. Яна таксама з'яўляецца прафесаркай, доктарам паліталогіі ў Стэнфордзе. Спадарня дзяржсакратар, пра што вы казалі на гэтай сустрэчы? Я выказала шчырую веру ў тое, што калі людзям патрэбныя правы, то яны мусяць іх атрымаць. Гэта была цудоўная размова з прадстаўнікамі беларускага народу, якім у гэтай свабодзе было адмоўлена. І мы казалі пра важнасць свабоды, чалавечых каштоўнасцяў, якія усталёўваюцца па ўсім свеце. Мы казалі пра тое, як Злучаныя Штаты адстойваюць і падтрымліваюць людзей, якія змагаюцца за свабоду. Размова сапраўды атрымалася цудоўная. Я падтрымліваю народ Беларусі ў яго
яго спробах нарэшце адстаяць свае правы. Я аднойчы назвала Лукашэнку апошнім дыктатарам Еўропы. І з таго часу прайшло ўжо шмат гадоў. Беларусы мусяць атрымаць свабоду. Як вы лічыце, ці магчыма пераадолець гэты крызіс без Масквы? Я спадзяюся, што расейцы і расійская ўлада зразумеюць, стасункі паміж Беларусю і Расіяй шматгадовыя. Гэта ўзаемаадносіны гістарычныя і культурныя. І нічога не зменіцца ад таго, што беларусы стануць вольным народам. Я спадзяюся, расейцы падтрымаюць гэтую магчымасць для Беларусі стаць вольнай. Ці будуць ЗША ды іншыя заходнія краіны ціснуць на Владзіміра Пуціна, каб пераадолець гэты крызіс? Я думаю, што так заўсёды адбывалася ў межах дыпламатычных размоваў пра Беларусь. Мяркую, што на сустрэчах расійскіх і амерыканскіх лідараў гэта застаецца прадметам абмеркавання. Злучаныя Штаты заўсёды будуць адстойваць свабоду, правы народаў на самавызначэнне, адстойваць чалавечую годнасць, якая з'яўляецца разам з гэтымі свабодамі. Я перакананая, што гэта абавязковая тэма для абмеркавання. І я ведаю, што прэзідэнт Байден казаў пра важнасць дэмакратыі ў наш час. Час барацьбы паміж прынцыпамі дэмакратыі ды прынцыпамі аўтакратыі. Я перакананая, што ён таксама верыць у гэтыя каштоўнасці. Байден пастанавіў сустрэцца з Ціханаўскай. Што вы думаеце пра гэта? Я думаю, што рашэнне Байдена сустрэцца выдатнае. Гэта акурат тое, што і робяць амерыканскія прэзідэнты. Яны заўсёды на баку тых, хто імкнецца да свабоды, да лепшага жыцця для свайго народу. І я ганаруся прэзідэнтам за гэта. Са Стэнфорду Святлана Ціханаўская накіравалася ў Commonwealth Club. Гэта старэйшы і буйнейшы форум грамадзянскіх справаў, які існуе з 1903 года. Адкрыты для ўсіх, ну і, канешне ж, быў адкрыты для беларускай тэматыкі. Святлана Ціханаўская ўвесь свой вельмі цесны графік двухдзённы змясціла ў адзін дзень. Гэта здарылася з-за таго, што трэба было пільна вылецець на запрашэнне Белага дому на сустрэчу з прэзідэнтам Джо Байденом, якая ўжо адбылася. Завяршыла Святлана Ціханаўская свой візіт у Сан-Францыска сустрэчай з беларускай дыяспарай. Гэта такі сталы пункт на мапе падарожжаў Святланы Ціханаўскай у розныя краіны. Людзі даязджалі з розных штатаў, розных гарадоў, ехалі аўтамі, ляцелі самалётамі, каб сустрэцца са Святланай Ціханаўскай. Давайце паглядзім, у якой атмасферы ўсё прайшло. Здравствуйте, дорогие белорусы, Сан-Франциско. Спадарства, размаўляем з тымі, хто прыйшоў сёння на сустрэчу са Святланай Ціханаўскай. Сустрэча ў гэтыя хвіліны адбываецца. Кожны хоча зрабіць фотаздымак, таксама ўручыць свае падарункі, кветкі. А мы пытаем, як уражанні і як эмоцыі пасля таго, што можна было пачуць тут і пабачыць. Вітаю, Белсад. Як уражанні ад гэтай сустрэчы, якія эмоцыі? Вельмі добра. Мы летелі з Сіэтлу сёння раніцай, увечары летім домой. Вельмі рады пабачыць Святлану, але я ўпэўнена, што яна, мабыць, ужо устала і хоча да дзетак і домой. Але яна зрабіла агромную працу, і мы вдячны і чакаем добрых навін з Беларусі. Жыве Беларусь! Жыве! Спадарства, вітаю, Белсад. Вы сёння тут, напэўна, ўзрушаныя, ўражаныя. Як эмоцыі пасля сустрэчы Святланы Ціханаўскай? Очень понравилось, очень приятный президент. Да, очень классно. Очень классно, очень мощное, сильное выступление. Спасибо ей большое, что навестила нас здесь.
Звертаю увагу, што вы у барвах дзяржаўных прыйшлі сёння, а вы ў нацыянальных. Гэта не перашкаджае? В каких удалось сбежать из Беларуси, в таких и пришел. Але разумееце, што гэта колеры дзяржавы сёння, ці для вас гэта проста колеры Беларусі? Я не разделяю по цвету флага и герба. Это не имеет значения. Главное, что в душе, главное, какие у нас убеждения. А гэта перакананне ў тым, што Святлана Ціхановская прэзідэнт? Абсолютно. Безусловно. Да. 100%. Таксама вы згодныя? Да, 100% согласен. Дзякую вам. Размаўляем далей, то можа вы таксама распавядзеце пра свае эмоцыі ад таго, што сёння тут адбываецца. Ой, я очень счастлива, что Светлана Тихановская нас посетила. Мы ее очень любим и гордимся ею, и всей командой. В общем, живе Беларусь! Спасибо. Жыве вечна. Вось такія эмоцыі спадарства. Святлана Ціхановская законна абраны прэзідэнт. Гэтак кажуць людзі, якія прыйшлі сюды, незалежна ад таго, у якіх яны колерах. Самае галоўнае, што у сэрцы нацыянальныя сцягі і у сэрцы Беларусь, якая з'яўляецца самай галоўнаю для кожнага, хто прыйшоў сюды. Для каго гэтыя кветкі ў нацыянальных колерах? Вітаю, Белсат. Чтобы поддержать атмосферу. У меня нету флага, поэтому кветки. Будете спробовать уручить Светлане Тихановской? Ой, у меня была такая мысль, но она слишком популярна на данный момент. Я хочу, чтобы она подышала. Я понимаю, что такое путешествовать каждый день. Они будут с ней вот здесь. Ваше сэрцы са Святланай Ціхановскай. Дзякую вам за гэта. Герб, пагоня, нацыянальны сцяг гатовыя для сустрэчы каго? Хто для вас Святлана Тихановская? Президент. Выбранный президент Беларуси, да. Задоволены визитом своего президента в Злученные Штаты? Конечно, конечно. Очень приятно увидеть ее здесь. И удачи, все будет хорошо. Удачи, бо гэта тое, што патрэбна спадарства кожнаму беларусу, які знаходзіцца і за межамі, і ў нашай краіне. Вось тут яшчэ малады чалавек, вітаю. Нацыянальны сцяг, Светлана Тихановская, цудоўная атмасфера. Я из России. Но я поддерживаю белорусов, молодцы. Лічыце, што Беларусь павінна быць незалежнай і вольнай краінай, я так разумею? Да, совершенно верно. И Россия тоже. Дзякуй вам. Ідзем далей, паспрабуем яшчэ паразмаўляць. Вітаю, Белсат. Што сёння, якія эмоцыі ад сустрэчы са Светланай Тихановскай? Исключительно положительные. Очень рад, что она приехала. Мне показалось, что она довольно толково отвечала на вопросы. И я очень рад, что она встретилась с Байденом. Надеюсь, что США продолжат оказывать поддержку Беларуси. Вітаю вас, Белсат. Стаіце так самотна з гэтым чырвона-белым сцягам. Куды нясеце яго? Можно на русском? Наверное, светлое будущее Беларуси. Як уражение от встречи со Светланой Тихановской? Очень позитивно, очень приятно, что она приехала. Да, то есть очень довольны. Задоволенная, что пришли, приехали, откуль вы? Я живу здесь. Да. Приехали шукать лепшего життя, ці таксама політичные причины? Приехал давно, да. Да, то есть ради лучшей жизни, да. Дякую вам. Так, вось тут яшчэ хочуць са мной зрабіць селфі. Будзем рабіць селфі, спадарства. Давайте рабіць селфі, калі ласка. Даша. Пока есть возможность, фотографируй меня. Да, конечно, ясно. Мы вас здымаем. Так, рабіце селфі, рабіце. Прыцемкам синим зимовой порой. Ура! Живе Беларусь! Дякую вам. Дякую. Дякую вялікі. Як уражанне ад сустрэчы са Светланай Тихановскай? Ой, вельмі добрая. Я вельмі хвалявалася, калі быць шчырай, таму што у меня я так хвалявалася, калі мы ехалі сюды першы раз у прошлым годзе, калі ўсё адбылося, але пачуцці былі іншыя. Калі мы ехалі сюда у прошлым годзе, я была злостно настроена. Я хотела показать всему
всему миру, что Беларусь классная. А зараз я ехала с тем же накалом, але почуття были более светлые. И она такая прихожая, она мне так подобается, мне так подобается, что она зусім не выглядає стомленой, а я 100% яна стомленая, very much, хочется сказать. Вот. Яна цудоўная, и сестрэча цудоўная, але больше всего мне подобается, что мы все збираемся. И мне вельмі хотелось, каб мы гэта рабілі раз на месяц. Мне просто подобаются люди. Я обожаю белорусов, обожаю. Дзякуй вам, дзякуй за гэты пазітыўны настрой гаспадарства на гэтай сустрэчы. Як кажуць беларусы, тут інакш проста і быць не магло. Распавядзіце, калі ласка, як уражанні ад сённяшняй атмасферы, ад сённяшняй сустрэчы? Я очень рада, что выбралась. Не очень далеко ехала, ну где-то час, наверное, но все равно трудно было выбраться. Очень хотела, чтобы семья отпустила. Очень важно как-то соединиться с тем, что там. Это очень тяжело быть здесь и чувствуешь, что очень мало можешь сделать. Але тое, што робіць дыяспара, гэта таксама вельмі значна і вельмі шмат. Мне нужно было это услышать, потому что иногда трудно себя уговаривать, что это правда. Узрушыліся ад гэтай сустрэчы, я бачу, што слёзы наворачиваются. Может быть, патетично прозвучит, но я давно не слышала белорусскую речь так близко от себя. И поэтому мы приехали до вас, каб вы слухали. Глядите Белсат, так само там будет шмат белорусской мовы, вельмі цешуся. Спадарства, як ваше ўражанне ад сустрэчы са Святланай Ціхановскай? Ну, якое ўражанне? Вельмі прыемнае. Мы вельмі ўдзячны за тое, што яна робіць. І мы тут сёння прыйшлі. Я лічу, што гэта найбольшая суполка сёння. Вельмі ўдзячны, вялікія дзякуй. Ганарымся да Луны і обратно. Абсолютно. Тое, што прэзідэнт Байден сустрэўся са Святланай Ціхановскай, гэта быў вельмі важны момант, правда? Канешне, вельмі важны момант. Это першы раз за всю гісторыю нашай Беларусі, калі наш прэзідэнт сустракаецца з прэзідэнтам США. Будзем глядзець, што будзе далей. Вельмі спадзяемся, што гэта дапаможа тым, хто застаўся дома. Дзякуй вам. Яшчэ бачу партрэт Романа Бондаренкі. Вітаю, Белсат. Андрей! Не, я не Андрей, але Белсат. Мабуть, я запам'ятав. Сергей Подсасонны. Моє пробачення. Роман Бондаренко, не будем жартаваць, гэта вельмі сур'ёзна. Вы сёння прыйшлі з ягоным партрэтам. Што хацелі сказаць? Я хотел бы напомнить усім, як жорстка політичний улад у Білорусі справляється з обичними людьми, мирними людьми, які не створили ніякої погрози ні для політики, ні для кого. Вони просто живуть мирною життєю і гэта здарылася, гэта вельмі кепска. І цяжка падабраць словы, таму што гэтага не павінна быць у Беларусі. У стране, дзе мирныя людзі, мы можам быць прыкладам для ўсіх нацый, для ўсіх народаў, якой нацыяй мы павінны быць. Таму што беларусы гэта нумар адзін. Таму мне хочется one more time, пробачайте за мои словы. Тяжко размовлять, потому что я в Америке шмат годов. Мне хочется напомнить еще раз людям, что такие люди, как Андрей Бондаренко, не могут быть забыты, Роман Бондаренко не могут быть забыты. И они должны напоминать нам о жестких событиях, которые происходят в Беларуси, чтобы мы объединялись и вместе смогли. Дзякуй вам, дзякуй за тое, што памятаеце. І спадарства, працягваем размаўляць. Вось тут яшчэ дзяўчына уцякае ад нас з чырвона-белым сцягам. То, можа, запытаемся ўсё ж такі. Так, мы знаёмыя, але, можа, вітаю, Белсату распавядзеце пра тое, якія ўражанні ад сустрэч.
впечатления очень хорошие, мне кажется, пришло много людей, все такие радостные, сплоченные. Очень замечательно, что у нас всех одна цель, и я очень рада, что люди, несмотря на то, что мы все, они живем за пределами Беларуси, мы как помогаем, как только можем. Всем, чем можем. Наверное, мне кажется, у некоторых людей все-таки есть какое-то чувство вины, что мы не там. И поэтому все, что мы можем делать, от каких-то финансовых donations до поддержки, до психологической помощи с работой и письма заключенным, то есть пытаемся делать как можно больше. Дякую вам за тое, што вы робіце. Гэта ўсё таксама бачна. Працягваем пытацца, працягваем размаўляць. Вітаю, Белсат. Можа, вы распавядзеце пра свае ўражанні ад сустрэчы са Святланай Тихановскай. Хто гэта для вас, перадусім? Светлана Тихановская для меня это человек простой, самый простой, который только вот можно было, наверное, выбрать, которая показала всему миру на самом деле, что даже она может управлять государством. Хотя все считают, что только один человек у нас может управлять государством. Вітаю, Белсат. Мы ведаем, что вы Белсат, мы вас любим, мы вас кахаем. Дякую вялікі. Гэта асабліва прыемна тым калегам, якія працуюць цяпер у Беларусі, вельмі цяжка. Можа, нейкія словы падтрымання для журналістаў Белсату скажаце? Бо мы экстрэмісты цяпер. Не обращать внимания на эти клеймо. Мы просто несем правду. Все люди, которые хотят делиться правдивой информацией, это люди, которые не хотят, чтобы люди находились в темени. К сожалению, в Беларуси очень большая часть людей верят в ложь и в сказки. И еще в 90-е годы моя семья раскололась из-за того, что одни люди верили в ложь, а другие возмущались этой ложью. В 97-м, наверное, году, в 96-м, когда был издан доклад Антончика в Литве, меня забирала милиция на Притыцкого в метро за то, что я распространяла тиражи этой газеты с докладом Антончика. И мне это очень знакомо. А тое, што сёння адбывалася, як уражанне ад Святланы Тихановскай ад сустрэчы? Ну, она потрясающая. Мы ею гордимся, мы ее обожаем. Мне кажется, она сама очарование. И даже когда у нее есть проблемы сказать что-то по-английски, она настолько очаровательно спрашивает у людей помощи. У нее нет ощущения, что она должна все сделать сама. Она рассчитывает на помощь людей. И это очень приятно, потому что она ценит людей, которые вносят свою контрибуцию, свои знания. То, чего не хватает власти сейчас. Они думают, что они все знают. На самом деле они ничего не знают. Распавядзіце пра ўражанне ад сустрэчы са Светланай Тихановскай. Очень удивительная встреча, мы все очень этого ждали. И это настолько приятное ощущение быть очень близко от избранного нами президента. И я очень впечатлен и очень воодушевлен. Чаго чакаеце, якія будуць вынікі ад візіту США? Самое главное и самое основное, вчера мы, конечно, все были поражены, что была встреча непосредственно с Джо Байденом. И для меня самое большое, что еще больше людей, еще больше разных стран, которые еще, может быть, не знали о нашей общей проблеме, еще больше узнают о том, что происходит на данный момент в нашей стране. Дякую вам, спадарства. Сустрэча са Святланай Тихановскай завершаная, якая сабрала шмат людзей і тут у Сан-Франциско. Святлана Тихановская ляціць у Лос-Анджелес. Гэта наступны пункт на мапе ейнага падарожжа ў ЗША. Там гэтае падарожжа завяршаецца. Сергей Подсасонны, Белсат, Сан-Франциско.